Гэтыя прасторы належаць гаспадарцы Бярэзіна Аграпрадукт. Паласатыя палеткі вабяць вока сваёй яркай прыгажосцю і прымушаюць задумацца далёкага ад сельгасгаліны чалавека над мэтай такой пасадкі. Як сцвярджаюць спецыялісты, тэхналогія палосных пасеваў асаблівая, але дзейсная. На асабістым вопыце ў гэтым упэўніліся многія аграрыі. Культура, значит, посеяна сурепица с озимой ржой. Способ называется полосовой, для того, чтобы, скажем, был сбалансированный корм, так как сурепица содержит большое содержание белка, а рожь в такой фазе содержит сахар. Это сеется для того, чтобы сбалансирован был белок с сахаром. Для кормления скота используем. У гаспадарцы Бярэзіна Аграпрадукт паласатыя палі можна назваць эксперыментальнымі. Расліны на корм жывёлам такім спосабам тут рыхтавалі ўпершыню. Тэрыторыю плошчай 37 гектараў засявалі ў верасні. Тэхналогія простая, а першы ўраджай пацвердзіў станоўчы вынік працы. А таму на наступны год плошча пасеваў павялічыцца ўдвая. З палеткаў скошаныя расліны трапляюць у траншею. На бетанаванай пляцоўцы пры дапамозе спецыяльнай тэхнікі свірэпіцу жыта перамешваюць з сухім сенам, каб корм быў не такім вільготным, але застаўся збалансаваным і карысным. Процесс, в принципе, несложный. Я загружаю погрузчиком солому и зеленую массу у хозяина. Он перемешивает и потом раздает скоту. Самое главное у нас вовремя перемешать эту зеленую массу, чтобы она здесь не залеживалась и не сгорела, потому что потеряются все кормовые единицы. Адразу пасля апрацоўкі свірэпіцы і жыта трапляюць па прызначэнні. Бялок, вугляводы, харчовыя валокны. Сумесь паласатых палеткаў самы ранні корм у рацыёне скота. Ужо некалькі тыдняў запар каровы ласуюцца свежай зелянінай. Зараз у гаспадарцы налічваецца амаль 3000 галоў буйной рагатай жывёлы. 730 з іх дойныя. Такой тип кормления у нас уже начался 3 недели назад. Значит, естественно, повышается надой. Если так конкретнее сказать, то в прошлом году надой составлял 10 литров на одну условную голову корову, то в этом году 12 литров 780 грамм. Пасля уборкі паласатых азімых на поле будзе засявацца і спець кукуруза. Багаты ўраджаі патрабуюць адданай, сумленнай, крапатлівай і зладжанай працы. Каманда вопытных аграрыяў, аграномы, касцы, механізатары і трактарысты чакаюць спрыяльных умоў надвор'я. Наперадзе нарыхтоўка сенажу на зіму, а на чарзе рапс і зерневыя культуры. Алеся Ушакова, Алексей Андрыеўскі, МКТБ.